На Беларусь ідзе катастрофа. У краіне хутка не будзе хапаць рабочых рук. Дэфіцыт працоўнай сілы паўплывае не толькі на прадпрыемствы, але і пагражае росту пенсій. Улады перажываюць, але традыцыйна не за сябе, а за суседзяў. Латыши, конечно, странные, небогатая ведь страна. Пенсионеры еле концы с концами сводят. Молодежь бежит в поисках лучшей жизни. Яшчэ большы галаўны боль у іх за Польшчу. В этой бедной Польше и так уже некому работать. Проблем выше крыши. Не тое, што ў Беларусі. Кіраўнік АНТ Марат Маркаў хваліўся нядаўна, што ва ўпраўленні па грамадзянству і міграцыі на ўласныя вочы бачыў іншаземца, які лепшага жыцця шукаў менавіта тут. Я лично увидел и услышал, вопрос простого литовца. Как ему здесь остаться? Праблема Марата Маркава ў тым, што ўжо 6 гадоў запар у Беларусі змяншаецца колькасць замежнікаў. Менш становіцца і саміх беларусаў. Краіна стаіць перад магутным крызісам працоўных рук. У нас 5000 дворников в Минске должно быть, кадров. У нас работает 2,5. Это в 2 раза меньше. А вы им платите в 2 раза больше? Платят мало. Малыя заробкі – гэта важная прычына выезду за мяжу, але далёка не адзіная. Бо менавіта масава пакідаць радзіму беларусы сталі ў 2020 годзе, калі пачаліся найбуйнейшыя за гады незалежнасці рэпрэсіі. Да восені мінулага году краіну пакінула 350 000 чалавек. Гэтую лічбу не так даўно агучыў на зачыненай сустрэчы намеснік міністра ўнутраных справаў Мікалай Карпянкоў. Калі вы забыліся, то гэта той самы. Але і гэтая лічба заніжаная. Бо, як прызнаецца ўрад, вельмі складана падлічыць, колькі з'ехала, бо людзі не паведамляюць гэта дзяржаўным органам. Але ў сярэднім з 2020 году Беларусь штогод пакідае па 100 000 чалавек. Але ў начальніка дэпартамента па грамадзянстве і міграцыі МУС Алексея Бегуна добры настрой и оптимистичная нота. Иностранцы стремятся прибыть на территорию страны и стремятся получить разрешение на постоянное проживание. А мы выдаем каждый год больше 10 000 разрешений только новым, в кавычках, гражданам, пока иностранным гражданам. Это тоже очень много. Ці шмат гэта? Калі выязджае штогод 100 000, а прыязджае 10 000, здаецца, розніца каласальная і не на карысць Беларусі. Але маладым прапагандыстам не да гэтага. Яны далей переживают за разруху во всем свете. У нас на одной границе с нашей страной идет война, на другой стороне формирование военных группировок многотысячных, в мире голод везде, разруха, война идет, а у нас выпал снег, все возмущаются. Так, коллеги, пусть это будет наша самая большая проблема. Кто ж супраць? Але просто уявіце, што пасля 2020 года ў Беларусі зніклі такія гарады, як Салігорск, Пінск, Барысаў разам. А замест іх з'явіліся 4 гарадскія пасёлкі памерам з Краснаполля. Колькасць занятых у беларускай эканоміцы стабільна зніжаецца акурат пасля 2020 году. Паводле Белстату, толькі за 23 год колькасць занятых у эканоміцы Беларусі скарацілася на 50 000 чалавек. У агульнарэспубліканскай базе вакансій амаль 150 000 абвестак. Столькі спецыялістаў шукаюць у Беларусі, а напрыканцы 2021 года іх было 90 000. Есть проблемы не только с кадрами, но и с денежными средствами. Если ранее я проработала в системе почти 5 лет, я пришла туда юристом, у меня была зарплата 500 рублей. Кто придет 500 рублей жить в Минск, снимать жилье? Ну вы же пришли, вы качественный я специалист. Пришла, потому что я так захотела. А может, качество души еще зависит? Колькасць вакансій у Беларусі расце ўсе апошнія гады. Значыць, не ў многіх беларусаў такая якасць душы, каб працаваць за капейкі. У Беларусі штомесяц фіксуецца больш звальненняў, чым працаўладкаванняў. У краіне не хапае ўжо 10 000 медыкаў. Але губернатар Гарадзенскай вобласці, былы міністр аховы здароўя Каранік, не бачыць праблемы. 58 врачей на 10 000 населения, это по этому показателю, мы, по-моему, 4 или 5 в мире. Таму, калі ў вашым раёне толькі адзін хірург або акуліст, не думайце наракаць, а ўзгадайце словы Караніка, і хай вам стане добра. А калі вы і далей працягваеце лічыць, што іх не хапае, то Лукашенко патлумачыць, чаму гэта добра. Но если не хватает, это благо. Значит, врач должен работать за соседа хотя бы наполовину, за медсестру. Зарабатывайте, получайте эти деньги. Але ці стане пацыенту лепш ад таго, калі адзін анколог на раён пачне абслугоўваць яшчэ і суседні раён?
Недахоп працоўнай сілы ўжо стаў вялікай праблемай для кіраўнікоў малога і сярэдняга бізнесу. У апытанні яны называюць адсутнасць рук для працы галоўным бар'ерам, які перашкаджае развіццю. Наймальнікі гатовы браць работнікаў ужо і без досведу. Спецыялісты сайта для пошуку працы работа.бай зрабілі аналіз рынку працы. І вось вынік. Каля траціны наймальнікаў гатовыя разглядаць на вакансіі людзей без досведу і студэнтаў. И неважно, кто ты по профессии. У год якасці гэта так сабе падыход. На МАЗе некамплект працаўнікоў складае 13%, больш як 2500, на МТЗ больш за 2200. На Белазе 308, на Гомсельмаше 220 чалавек. Дайшло до таго, што на МТЗ абяцаюць плаціць па 500 рублёў дзейным супрацоўнікам, калі яны прывядуць на прадпрыемства новыя кадры. У сельскай гаспадарцы недахоп кіроўных кадраў і спецыялістаў рабочых прафесій сёння складае каля 10%, ветэрынараў і заатэхнікаў 15%. Не хватает рабочих. Может быть, правительству пришло время подумать о привлечении ушедших, тех же пенсионеров. Урад нядаўна апублікаваў дакумент, у якім расказаў, як збіраецца вырашаць дэфіцыт працоўнай сілы. Дзякуючы прыцягненню рабочых з-за мяжы. Замежнікам нядаўна дазволілі працаваць і па 20 спецыяльнасцях, якія раней былі для іх зачыненыя, бо яны былі выключна для беларусаў. Дазволы на часовае пражыванне замежнікам цяпер выдаюць на даўжэй. Некаторым з іх урад абяцае такія ж льготы, як і беларусам. На сезонныя працы, пасяўную ці ўборачную, дазволілі наймаць іншаземцаў без дазволаў. Для іх збіраюцца ствараць прывабныя умовы, податки и социальные меры. Беларусь готова помогать всем, кому это необходимо. Нельзя отвергать тех, кто готов жить в мире, созидать для блага страны. Урад хоча перасяляць у Беларусь на пастаяннае месца жыхарства асоб, якія, гаворыцца ў канцэпцыі міграцыйнай палітыкі, валодаюць падобнымі з народам Беларусі духоўнымі каштоўнасцямі і ахвотных інтэгравацца ў беларускае грамадства для рэалізацыі свайго інтэлектуальнага, культурнага і інвестыцыйнага патэнцыялу, таксама беларусаў замежжа. Хоча урад стабіляваць вяртацца беларусаў, якія выехалі на працу за мяжу. Для іх плануюць адмысловыя інфармацыйныя кампаніі аб магчымасцях працаўладкавання ў Беларусі. Некаторыя і сапраўды вяртаюцца, расказваюць, якім страшна жылося ў Еўропе. Там иммигранты, там мусор, грязь, там беспредел. Але масавай гэтую з'яву назваць нельга. Тэндэнцыя зусім іншая. Беларусы на першым месцы сярод замежнікаў па колькасці працаўладкавання ў Літве ў 2023 годзе. У Польшчы летась беларусы апярэдзілі ўсе іншыя нацыі па росце колькасці новых мігрантаў. У еўразвязе працуе 8103 кампаніі з беларускімі каранямі. 58% з іх з'явіліся пасля 2020 году. І толькі траціна бізнесоўцаў, якія эмігравалі, гатовы вярнуцца ў Беларусь пасля змены ўлады. Дорога домой открыта. Главное желание. Беларусь штодзённа губляе не толькі рукі для працы, грошы, якія маглі працаваць на беларусаў, але і мазгі. Бо ўсе гэтыя крэатыўныя людзі з ідэямі, сучаснымі ведамі маглі працаваць сёння на будучыні Беларусі, а не тых краін, куды яны былі вымушаны ўцякаць ад рэпрэсіі страху. А адмаўляцца ад гэтага ўлады не маюць намеру.